Судовыя эксперты таксама паведамляюць пра пажар, дакладней яго наступствы. Само здарэнне адбылося ўжо дастаткова даўно, але вынікі следства і разбіральніцтва па факце здарэння сталі вядомымі пры канцы мінулага тыдня. У адной з вёсак Шклоўскага раёну пажарам скончылася звычайная п'янка. У прыватным доме выпівалі гаспадыня кватэры, яе сужыхар і госць. Як гэта бывае нярэдка, гулянка перайшла ў сварку, за якой сужыхар прыгразіў, што спаліць хату. Гэтак і адбылося. Ноччу мужчына падпаліў вопратку, якая ляжала каля печкі ў хаце. Вагонь заўважыла ўладальніца і разам з госцем змагла вынесці вопратку на вуліцу ды патушыць яе. Але агрэсар вельмі хацеў выканаць сваю пагрозу па спаленні хаты. І пакуль жанчына тушыла адзін пажар, ён паспеў учыніць другі падпал на верандзе дому. Другі пажар разгарэўся мацней за першы, і дом выратаваць не ўдалося. Судовыя эксперты адназначна вінавацяць у знішчэнні вясковай хаты падпальшчыка, а ступень ягонай віны і пакарання вызначыць суд, які павінен адбыцца ў хуткім часе.